Пан з вами. Дорогие браты и сестры, сегодня Святый Костел католицкий отзначает вспомин святого Блажея, бискупа и мученика. Молимся подчас этой святой мши за парафиям. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли изложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами. Молимся. Пане наш Боже, про заступництво святого Блажея мученика, выслухай просьбы Твоего народа, дозволь нам у часовом житті тешиться с упокоем и здоровьем, и да поможи досягнуть вечного збавления. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе, и володарить у едности Духа Святого Бог, праз усе веки вечные. Аминь. Стойте. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. Браты, апраўданыя паводле веры, мы маем мир з Богом праз Пана нашага Езуса Христа, праз якога, дзякуючы веры, мы атрымалі доступ да той ласкі, у якой трываем. І мы ганарымся надзеяй на славу Божую. І не толькі гэтым, але ганарымся і ўціскам, ведаючы, што ўціск нараджае вытрываласць, вытрываласць жа выпрабаваную цноту, выпрабаваная цнота ж надзею, а надзея не асароміць, таму што любоў Божая вылілася ў сэрцы нашае праз Духа Святога, які дадзены нам. Гэта Слово Божие. Идите и обвящайте Евангелие. Идите и обвящайте Евангелие. Хвалите Пана все народы, прославляйте Его все племены, бо великая над нами Его милосердность, и верность Его трывае навеки. Идите, обвящайте Евангелие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Идите и навчайте все народы, кажа Пан, я с вами во все дни, аж до скончения веку. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Марка. Хвала Тебе, Пане.
У той час Jesús з'явіўся 11 і сказаў ім: «Ідзіце па ўсім свеце і абвяшчайце Евангелие ўсякаму стварэнню. Хто паверыць і ахрысціцца, будзе збаўлены, а хто не паверыць, будзе асуджаны. Таму тым, хто паверыць, будуць спадарожнічаць такія знакі. У маё імя будуць выганяць злых духаў, будуць размаўляць новымі мовамі, змеяў рукамі браць будуць. І калі штосьці атрутнае вып'юць, не зашкодзіць ім. На хворых будуць ускладаць рукі, і яны выздаравеюць». І пан Jesús пасля размовы з імі узнёсся ў неба і сеў праваруч Бога. А яны пайшлі і паўсюль абвяшчалі Евангелие. Пан садзейнічаў ім і пацвярджаў слова знакамі, што яму спадарожнічалі. Гэта слова Пана. Хвала Табе. Сядьте на хвилинку, дорогие браты и сестры. Сённяшняе Евангелие нам несе такую великую радость, якая плыве з Евангелия, якая плыве з самого Евангелия, з тых слов, про якія прамаўляе сёння Христос. Ён абвяшчае Евангелие, чыніць знакі, чыніць цуды для нас. І гаворыць тое самае чыніць вучням сваім. Ідзіце, абвяшчайце, рабіце знакі, што наблізілася валадарства нябеснае. Напэўна, можа для нас, якія жывём у сённяшнім свеце, але гэта было заўсёды, у кожную хвіліну мы заўсёды чакаем, што нейкі знак будзе для нас, напэўна, дадзены, каб узмацніць нашу веру, каб наша вера акрэпла. І, напэўна, гэты знак дапаможа нам лепей пазнаваць Пана Бога. Дарагія браты і сёстры, адказ таксама плыве з Евангелія, са Святога Пісання, як можаце любіць Бога, якога не бачыце, калі не любіце чалавека, якога бачыце. То есть Пан Бог, і калі даваў нам запаведзі свае, і асабліва запаведзь любові, пра якую гаворыць Христос, што самае найважнейшае, любі Бога свайго ўсім сэрцам, усёй душою сваёю, усім разуменнем сваім, усім сабою трэба любіць Бога, а бліжняга свайго, як сябе самого. Напэўна, Христос неаднаразова гаворыць, што у розных выказваннях, што кожны бліжні, гэта у кожным бліжнім мы бачым Езуса Христа, мы бачым Бога. І, напэўна, чытаў недавно такое цікавае выказванне чалавека, які гаворыць, духоўнага чалавека, які кажа, што як хочаш палюбіць Бога, пастарайся зразу палюбіць чалавека, добра адносіцца да чалавека, якога бачыш. Бога, якога не бачыш, не можаш адразу, але Бог, якога не бачыш, праз любоў тваю, праз добрыя адносіны да другога чалавека, праз спагаду, праз усё, ён вельмі хутка дасць сабе пазнаць, і ты убачыш Бога, адчуеш Бога, якога не бачыш. То есть любоў Божая прыйдзе заўсёды да нас, любоў Божая прыйдзе. Поэтому Христос кажа, што праява любві да другога чалавека, праява добрых адносін, гэта ёсць аздараўленне, гэта ёсць знакі нябеснага валадарства, знакі пра тое, што кажа, тым, хто паверыць, будуць спадарожнічаць такія знакі, у маё імя будуць выганяць злых духаў, будуць размаўляць новымі мовамі, змеяў рукамі браць будуць, і калісьці штосьці атрутнае вып'юць, не зашкодзіць ім. На хворых будуць ускладаць рукі, і яны выздаравеюць. І яны выздаравеюць. Напэўна, для нас гэта вось нейкі такі як бы дзіва, як бы нешта неверагоднае, як так можна. Як так можна паверыць, кабось чыніць такія знакі. Мы можам сказаць, і я магу гаварыць, мы стараемся верыць. Напэўна, калі засяродзімся да канца над нашай верай, яшчэ выдаецца многае не хапае ў нашай веры. Але вось, каб чыніць гэтыя знакі, чыніць гэтыя цуды, пра які кажа Езус Христос, з дапамогай веры мы нават і не верым у гэта, што мы можам чыніць. Вось тут уся праблема, ці мы верым, ці ты верыш
Заўсёды бачым, як прыходзіў чалавек да Езуса, які прасіў яго нейкай ласкі асабліва здароўя. Ці ты верыш, што я табе магу ўчыніць? І вось калі мы становімся часамі ў нашых закліках, просьбах перад Езусам Христом, заўсёды павінна ў нас такое пытанне ўзнікаць, ці мы верым, што Езус нам гэта можа ўчыніць. Ці мы проста так просім, бо трэба так прасіць, але ці верым у тое, што Езус нам гэта ўчыніць. Сёння Езус дае нам шмат магчымасцяў, і сёння, як я ўжо казаў падчас гэту нядзелю учора, што праз знакі, праз пэўныя жэсты, якія мы робім, якія мы чынім падчас літургіі, Бог спасылае на нас ласку. І вось сёння таксама Бог спасылае на нас ласку праз тое, што мы благаслаўляем свечкі, праз заступніцтва святога Блажэя. І праз заступніцтва гэтага святого, якога Бог адарыў ласкамі ў яго жыцці і адорвае ласкамі і выслухоўвае яго просьбу, мы таксама будзем прасіць аздараўлення і каб Бог бараніў нас ад усялякай хваробы горла, і каб Бог даў нам таксама ласку і благаслаўленне, каб мы мудра карысталіся дарам голаса. І няхай Пан Бог благаслаўляе нам ва ўсім гэтым. Амен. Праз заступніцтва святого Блажэя біскупа і мучаніка даверым Христу нашыя малітвы і просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ён мог давесці ўсіх людзей да пазнання праўды. Цябе просім. Молімся аб святарскіх і місійных пакліканнях, каб Христова Евангелія абвяшчалася ўсяму свету. Цябе просім. Молімся за хворых, каб праз заступніцтва святого Блажэя яны былі вызваленыя ад хваробаў горла. Цябе просім. Молімся за канаючых, каб яны ўсю сваю надзею усклалі на Бога. Цябе просім. Молімся і просім Бога Усемагутнага аб ласцы Духа Святого для тых людзей, ад каго залежыць спыненне войнаў. Молімся і просім Бога Усемагутнага узмацніць сваім духам, заступіцца за людзей несправядліва пакрыўджаных, несправядліва асуджаных, асабліва за святароў. Молімся і просім Пана Бога Усемагутнага за нашых ахвярадаўцаў, благаслаўлення для іх просім. Дзякуем Богу за тыя ласкі, якія нам спасылае нашай парафіі. Дзякуем Богу за благаслаўленні. Просім Яго таксама благаславіць нашу ноч, якая перад намі, і заўтрашні дзень. Просім гэта праз заступніцтва святого Блажэя. Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб у нашым асяроддзі мы былі крыніцай згоды і спакою. Цябе просім. Выслухай, Божа, нашыя малітвы, учыні, каб мы, ідучы за святлом веры, пазналі Цябе адзінага і сапраўднага Бога праз Хрыста, Пана нашага. Амин. Дайце. Полная величия, ах,
Молимся, браты и сестры, каб мою и вашу и ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своє, а так само на користь і всякого світу. Всемогутный Боже, освети гэтые дары своим благословлением и запали в наших сердцах огонь Твоей любови, з якой святый блажей мужно перенес муки, отримав венец перемоги, раз Христа Пана нашего. Амінь. Пан з вами, угору серцем. Подякуємо Пану Богу нашому. Годна гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойчо, Всемагутны вечны Божа. Ты праз мученіцтва святого Блажея показаў цуды сваёй ласкі. Бо ён, наследуючы Христа, уславіў Твоё імя, проліўшы кроў за веру. По Твоей воле моц выявляется в слабости, Ты умацовываешь слабых людей, каб яны сведчили об веры праз Христа Пана нашего. Тому з анёлами у небе мы прославляем Тебе, разом з ими ускликаючи. Святий, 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 Пан Бог усімогутний, неба і земля, полная хвали Твоей, Осанна на вишинях, благословлений той, хто приходить у ім'я Пана, Осанна на вишинях. Сапраўды, Божа, Ты святы и справедливо хвалить Тебе все Твое створение. Бо праз Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенною моцею Духа Святого, Ты все оживляешь, освячаешь и неспынно сбираешь народ свой, кабы до сходу солнца и до заходу складав имени Твоему чистую ахвяру. Тому покорно молим Тебе, Пане, освяти моцею Духа Твоего гэтые дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталися яны телом и кровью Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вечары ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта, дзеля адпушчэння грахоў, гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Пане, успоминаючи збавчую муку Твоего Сына, а так само Його цудовне воскресіння у небо в шесте, і чекаючого другого прийстя, з подякою складаємо Тобі гэтую живую і святую ахвяру. Узглянь, просим на дар Твоего костела и прими его, як ахвяру, якою Ты пожадав быть умилостивленный. Дозволь, каб мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, каб мы змогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими, найперз Найсвятейшей Панной Богородицей Марией, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святыми архангелами Михалом, Рафалом и Габриэлем, святым Блажеем, святым Казимиром и благословленным Отцом нашим Фабияном, и всеми святыми про заступництво, яких мы сподяемся на Твою неостомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання
Принеси всему свету супокой и избавление. Будь ласкавым отцевать у веры и любови костел Твой, який пилигримуй на земли со слугой Твоим папом нашим Францишком, biskupom našim Józefom, s všimi biskupami, všim duchovенством и všim народом Тобой откупленным. Будь милостивый до просьб Бог этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Отче, ласкаво з'єднай с собой всех рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и всех, кто в ласце Твоей дошел з этого свету, милостиво прими владарство Твое, где и мы сподяемся быть, к образом зими завсюди радоваться Твоей хвале. Праз Христа, Пана наша, праз якого дорваєш світу всялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе Тебе, Божа Ойче, всемогутный, в едности Духа Святого, вся пошана и хвала, праз все веки вечные. Амен. Памятаючи збавенные заповеди Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого, дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсюди вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи Христя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь, и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Баранку Божий, яки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Пусть баранок Божий, ось той, кто вере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Ане, я не варты, аб Ты увайшов до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Хто загубить життя своє для мене, знойде його навіки.
Милосердный Боже, нехай найсвятейший сакрамент, який ми прийняли, дасть нам духовную силу, якая святого мученика блажея зробила верным Твоей службе, і допомогла йому перемогти у терпенні праз Христа Пана нашого. Амин. Святий Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні. Будь нам обороною супроть спокусов злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Бог, а ти, князю войска небесного, моцею Божою, скинь у пекло сатану і інших злих духов, які на згубу душаў снують по світі. Амінь. Ми ушановуємо святого блажея біскупа Себастії, города, який знаходився на території сучасної Турції. Святий Блажей помер мученицькою смертю каля 316 года і з'являється опікуном тих, хто покутує на від хвороб горла. Просим Пана Бога, який з'являється криницею життя, в здоров'ї горла і об належному використанні дару голоса, каб ми вміли уживати його для Божої хвали і на користь людям. Усемогутный вечный Боже, Ты створил весь свет, с любовью до нас, спаслал нам Своего Сына, Иисуса Христа, народженого с Панны, каб Он лечил наши хворобы, души и тела, даючи свідчення великой веры. Святый Блажей Біскуп отримав пальму перемоги над злом. Пане, Ты уделил нам ласку лечить хвороби горла. Просим Тебе, благослови эти свечки, каб усе верники про заступництво Святого Блажея были вызволены от хвороб горла и усялякого іншого зла, каб яны заўсёды могли узносить Тебе подяку праз Христа, Пана нашего. Амин. Про заступництво Святого Блажея нехай Пан Бог заховує нас от хвороби горла и усялякого іншого зла у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Пан з вами. Нехай благословить вас Бог усемогутний, Отец і Син і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу.
Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, якія побожним євангельським життям і даним служенням поширали серед братов і сестер, познання ім'я Твоєго святого, обвішаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти. Одри лаской хвали алтара слугу Твоєго отця Фабіяна, заступника Столпецького, який своєю опікою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу отчину від нападків злого духа. Праз Христа, Пана нашого. Аминь. Кожний, хто чує слава сій боль, хай прийде до Бога, криниці святла життя, хай зникнуть всі страхи, покути всім своєю любов'ю, Бога здоровляє нас. Дух Святий прийди, Дух Святий прийди, Дух Святий прийди, Дух Святий прийди. Кожний, хто чує слава сій боль, хай прийде до Бога, криниці святла життя, хай зникнуть всі страхи, покути всім своєю любов'ю, Бога здоровляє нас. Дух Святий прийди, Дух Святий прийди, Дух Святий прийди, Дух Святий прийди. Кожний, хто чує слава сій боль, хай прийде до Бога, криниці святла життя, хай зникнуть всі страхи, побуди всім своєю любов'ю, Бога здоровляє нас. Дух Святий прийди, Дух Святий прийди, Дух Святий прийди, Дух Святий прийди. Дух Святий прийди, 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 Дух Святий прийди,
кожний, хто чує, слава всім Бог, хай прийде до Бога, в країні